Селефаіс. Аўтар Говард Філіпс Лаўкрафт. Чытае Васіль Ядченка. Пераклад зроблены ініцыятывай Белрыд. У сне Куранас убачыў горад у даліне і ўзбярэжжа мора за ім, і снежную вяршыню, якая ўзвышалася над морам, і весела размаляваныя галеры, што выплывалі з гавані ў далёкія рэгіёны, дзе мора сустракаецца з небам. У сне ён таксама атрымаў сваё імя Куранас, бо звычайна яго называлі іншым імем. Магчыма, было натуральна, што ў сне яму прыйшло новае імя, бо ён быў апошнім у сваёй сям'і і адзінокім сярод абыякавых мільёнаў лонданцаў. Так што мала хто звяртаўся да яго і нагадваў яму, кім ён быў раней. Яго грошы і землі зніклі, і яму не было цікавасці да жыцця людзей вакол яго. Ён аддаваў перавагу мроям і апісанню сваіх сноў. Яго творы выклікалі смех у тых, каму ён іх паказваў. Таму праз нейкі час ён перастаў дзяліцца сваімі тэкстамі і ўрэшце зусім перастаў пісаць. Чым больш ён аддаляўся ад свету вакол яго, тым больш дзівоснымі станавіліся яго сны. І было зусім марна спрабаваць апісаць іх на паперы. Куранас не быў сучасным чалавекам і не думаў так, як іншыя пісьменнікі. Пакуль яны імкнуліся зняць жыцця яго вышываныя адзежы міфа і паказаць у аголенай брыдкасці паганую рэальнасць, Куранас шукаў толькі прыгажосць. Калі праўда і досвед не маглі выявіць яе, ён шукаў яе ў фантазіі і ілюзіі і знаходзіў яе ў самым блізкім, сярод туманных успамінаў пра дзіцячыя казкі і сны. Нешмат хто ведае, якія дзівосы адкрываюцца ў казках і відарысах дзяцінства. Бо калі мы дзецьмі слухаем і мроем, мы думаем толькі напалову сфармаванымі думкамі, а калі дарослымі спрабуем згадаць, то мы становімся цьмянымі і празаічнымі ад атруты жыцця. Але некаторыя з нас прачынаюцца ўначы з дзіўнымі фантомамі зачараваных пагоркаў і садоў, фантанаў, якія спяваюць на сонцы, залатых абрываў, што навісаюць над шумлівымі марамі, раўнінамі, якія цягнуцца да спячых гарадоў з бронзы і камення, кампаній цёмных герояў, што едуць на белых конях уздоўж краёў густых лясоў. І тады мы разумеем, што мы зазірнулі праз вароты з слановай косткі ў той свет цудаў, які быў нашым перш, чым мы сталі мудрымі і няшчаснымі. Куранас вельмі раптоўна прыйшоў у свой амаль забыты свет дзяцінства. Ён марыў пра дом, дзе нарадзіўся, вялікі каменны дом, пакрыты плюшчом, дзе жылі 13 пакаленняў яго продкаў і дзе ён спадзяваўся памерці. Гэта было пры святле месяца, і ён пракраўся ў духмяную летнюю ноч праз сад, па тэрасах міма вялікіх дубоў парку і далей па доўгай белай дарозе да вёскі. Вёска здавалася вельмі старой і з'едзенай па краях, як месяц, што пачаў старэць. І Куранас зацікавіўся, што хаваюць высокія стрэхі маленькіх дамоў, сон ці смерць. На вуліцах раслі доўгія травы, а вокны па абодвух баках дарогі былі альбо разбітыя, альбо зацягнутыя пылам і павуціннем. Куранас не затрымліваўся, ён ішоў далей, быццам быў пакліканы да нейкага месца. Ён не асмеліваўся не падпарадкавацца закліку, баючыся, што гэта можа апынуцца ілюзіяй, як заклікі і памкненні па-за сном, якія не вядуць ні да ніякай мэты.
Потым ён пайшоў па сцежцы, што адыходзіла ад вясковай вуліцы да абрываў канала, і прыйшоў да канца ўсяго, да абрыву і бездані, дзе ўся вёска і ўвесь свет раптоўна абразаліся бязгучнай пустэчай бясконцасці, і дзе нават неба наперадзе было пустым і неасветленым рассыпанымі зоркамі і нібы сарамлівым месяцам. Вера падштурхнула яго ісці далей, за абрыў, у бездань, дзе ён плыў міма цёмных, бясформенных, непраяўленых сноў, слабых люмінесцэнцый сфер, якія маглі быць часткова ўбачанымі снамі, дзіўных крылатых істот, якія, здавалася, здзекваліся з усіх бачыўшых сны, з усіх сусветаў. Потым у цемры перад ім нібы адкрылася шчыліна, і ён убачыў горад у даліне, ярка ззяючы ўдалечыні там, унізе, на фоне мора і неба, і снежную гару каля берага. Куранас прачнуўся ў той самы момант, калі ўбачыў горад. Але ён ведаў, нават з кароткага вока, што гэта было нішто іншае, як Селефаіс, у даліне Ут-Наргая, за танарыйскімі ўзгоркамі. Там яго дух жыў цэлую вечнасць на працягу адной зямной гадзіны летнім днём вельмі даўно, калі ён уцёк ад сваёй нянькі і дазволіў цёпламу марскому ветру закалыхаць сябе, назіраючы за хмарамі з уцёсу каля вёскі. Ён пратэставаў тады, калі яго знайшлі, абудзілі і аднеслі дадому, бо перад тым, як яго абудзілі, ён збіраўся плыць на залатой галеры ў тыя прывабныя рэгіёны, дзе мора сустракаецца з небам. І цяпер ён быў гэтак жа абураны прабуджэннем, бо знайшоў свой казачны горад пасля 40 стомных гадоў. Але праз 3 ночы Куранас зноў прыйшоў у Селефаіс. Як і раней, спачатку ён сніў вёску, што спала ці памерла, і бездань, у якой трэба было ціхамірна плыць. Потым з'явілася шчыліна, і ён убачыў бліскучыя мінарэты горада, зграбныя галеры, што стаялі на якары ў блакітнай гавані, і дрэвы гінка на гары Аран, якія гайдаюцца на марскім ветры. Але гэтым разам яго не выхапілі, і як крылатая істота, ён паступова апускаўся на зялёны схіл, пакуль яго ногі нарэшце не дакрануліся да травы. Ён сапраўды вярнуўся ў даліны Ут-Наргая і ў цудоўны горад Селефаіс. Спускаючыся па схіле сярод духмяных траў і яркіх кветак, Куранас прайшоў праз бурлівы Наракс па маленькаму драўлянаму мастку, дзе ён выразаў сваё імя шмат гадоў таму, і праз шапатлівы гай да вялікага каменнага мастка каля гарадской брамы. Усё было, як і раней. Ні мармуровыя сцены не пацямнелі, ні паліраваныя бронзавыя статуі на іх не запляміліся. І Куранас зразумеў, што не трэба баяцца, што знікне тое, што ён ведаў. Бо нават вартавыя на мурах былі тыя самыя і ўсё яшчэ такія маладыя, як ён іх памятаў. Калі ён увайшоў у горад праз бронзавыя вароты па оніксавым тратуары, купцы і кіроўцы вярблюдаў віталі яго так, быццам ён ніколі не знікаў. І тое ж самае было ў бірузовай святыні над Хортаха, дзе святары, аплеценыя архідэямі, казалі яму, што ў Ут-Наргаі няма часу, а ёсць толькі вечная маладосць. Тады Куранас прайшоў праз вуліцу калон да марской сцяны, дзе збіраліся гандляры, маракі і дзіўныя людзі з рэгіёнаў, дзе мора сустракаецца з небам. Там ён доўга стаяў, назіраючы за яркай гаванню, дзе хвалі зіхацелі пад незнаёмым сонцам, і дзе па вадзе лёгка плавалі галеры з далёкіх месцаў. І ён таксама глядзеў на гару Аран, якая велічна ўздымалася ад берага.
Яе ніжнія схілы былі зялёныя ад гайдаючыхся дрэў, а белая вяршыня датыкалася да неба. Больш чым калі-небудзь Куранас жадаў плыць на галеры ў далёкія мясціны, пра якія ён чуў так шмат дзіўных гісторый. І ён зноў шукаў капітана, які даўно пагадзіўся весці яго. Ён знайшоў гэтага чалавека, Атыба, які сядзеў на той жа скрыні са спецыямі, на якой сядзеў раней. І Атыб, здавалася, не ўсведамляў, што мінуў час. Тады яны ўдвух адчалілі на галеры з гавані і, аддаўшы загады веслярам, пайшлі па хвалям Цэрэрэйскага мора, якое вядзе да неба. Некалькі дзён яны павольна ішлі па вадзе, пакуль нарэшце не дасягнулі гарызонту, месца, дзе мора сустракаецца з небам. Тут галера зусім не спынілася і лёгка пайшла наперад у блакіце неба сярод густых хмараў, ахопленых ружовымі стужкамі. І далёка пад кілем Куранас мог бачыць дзіўныя землі, рэкі і гарады неперасягнутай прыгажосці, расцярушаныя на сонцы, якое, здавалася, ніколі не памяншалася і не знікала. Нарэшце Атыб сказаў яму, што іх падарожжа блізіцца да канца і што яны хутка ўвойдуць у гавань Сераніяна, ружовага мармуровага горада аблокаў, які пабудаваны на тым эфірным узбярэжжы, дзе заходні вецер плыве ў неба. Але як толькі самыя высокія з разьбяных веж горада з'явіліся на гарызонце, у прасторы разліўся нейкі гук, і Куранас прачнуўся ў сваёй лонданскай кватэры. Многія месяцы пасля гэтага Куранас дарма шукаў цудоўны горад Селіфаіс і яго так неабходныя галеры. І хоць яго сны пераносілі яго ў шматлікія шыкоўныя нязведаныя месцы, ніхто з тых, каго ён сустракаў, не мог сказаць яму, як знайсці Ут-Наргаі за танарыйскімі ўзгоркамі. Адной ночы ён лётаў над цёмнымі гарамі, дзе на вялікіх адлегласцях былі ледзьве бачныя адзінокія кастры лагераў і дзіўныя пушныя статкі з званочкамі на лідарах. І ў самым дзікім кутку гэтага ўзгорыстага краю, так аддаленным, што мала хто мог калі-небудзь яго бачыць, ён знайшоў жудасна старажытны мур або каменны шлях, які звіліста цягнуўся ўздоўж пікаў і далін. Занадта велізарны, каб яго маглі пабудаваць чалавечыя рукі, і такой даўжыні, што ні адзін з яе канцоў не быў бачны. За гэтай сцяной на шэрым світанку ён прыйшоў у край дзіўных садоў і вішнёвых дрэў. І калі ўзышло сонца, ён убачыў такую прыгажосць чырвоных і белых кветак, зялёнага ліста, газонаў, белых дарожак, брыльянтавых струменчыкаў, блакітных азёр, выразных мастоў і пагад з чырвонымі дахамі, што ён у чыстае салодзіна імгненне забыў пра Селіфаіс. Але ён згадаў пра яго зноў, калі ішоў па белай дарожцы да пагады з чырвоным дахам, бо хацеў запытаць людзей гэтага краю пра яго, але нікога не знайшоў. Там не было людзей, а толькі птушкі, пчолы і рознакаляровыя матылі. Іншай ноччу Куранас падняўся па вільготнай каменнай віхлястай лесвіцы, якая здавалася бясконцай, і выйшаў да акна вежы, з якога адкрываліся відарысы, велізарныя раўніны і ракі, асветленай поўняй. І ў ціхім горадзе, які раскінуўся ад берага ракі, ён падумаў, што бачыць знаёмыя рысы альбо планы, якія ён ведаў раней. Ён хацеў ужо спусціцца і спытаць дарогу да Ут-Наргая, калі б не жудасная раніца, якая ўзнікла аднекуль з-за гарызонту, паказваючы разбурэнні і старажытнасць горада, парослага чаротам раку і смерць, якая панавала над гэтым краем з таго часу, як кароль Кінараталіс вярнуўся дадому з сваіх заваёў, каб знайсці помсту багоў. Так Куранас безвынікова шукаў цудоўны горад Селіфаіс і яго галеры, якія плывуць у Сераніян на аблоках.
У тых падарожжах ён бачыў шматлікія цуды і аднойчы ледзь уцёк ад вярхоўнага святара, якога нельга апісаць. Святар насіў жоўтую шаўковую маску на твары і жыў адзін у дагістарычным каменным манастыры на халодным пустынным плато Ленг. З часам Куранас настолькі стаміўся ад маркотных дзённых перапынкаў, што пачаў купляць медыкаменты і рэчывы, каб павялічыць перыяды сну. Некаторыя з іх вельмі дапамагалі і аднойчы адправілі яго ў частку прасторы, дзе форма не існуе, але дзе свецяцца газы, якія вывучаюць таямніцы існавання. І адзін фіялетавы газ сказаў яму, што гэта частка прасторы па-за ім, што ён называў бясконцасцю. Газ раней не чуў пра планеты і арганізмы, але вызначыў Куранаса проста як аднаго з бясконцасці, дзе існуюць матэрыя, энергія і гравітацыя. Куранас цяпер вельмі імкнуўся вярнуцца ў цудоўны горад Селіфаіс, таму павялічыў дозы медыкаментаў. Але ўрэшце рэшт у яго не засталося больш грошай, і ён не мог купіць яшчэ. Тады адным летнім днём яго выгналі з яго кватэры, і ён бязмэтна блукаў па вуліцах, дрейфуючы па наваколлі да месца, дзе дамы станавіліся ўсё радзей і радзей. І там здзейснілася доўгачаканае. Ён сустрэўся з картэжам рыцараў Селіфаіса, каб перанесці яго туды назаўсёды. Гэта былі прыгожыя рыцары, апранутыя ў бліскучыя даспехі з табардамі з залатой тканіны, якія ехалі на рудых дзіўна ўпрыгожаных конях. Іх было так шмат, што Куранас ледзь не прыняў іх за армію, але іх лідар сказаў Куранасу, што яны былі пасланыя ў яго гонар, бо менавіта ён стварыў Ут-Наргай у сваіх снах, з-за чаго цяпер ён павінен быць прызначаны яго галоўным кіраўніком назаўсёды. Тады яны далі Куранасу каня і паставілі яго на чале картэжу. І ўсе яны урачыста паехалі праз узгоркі Суры і далей у рэгіён, дзе нарадзіліся Куранас і яго продкі. Было вельмі дзіўна, але калі вершнікі працягвалі свой шлях, яны, здавалася, як бы вярталіся назад у часе. Бо калі картэж праязджаў праз вёску на змярканні, яны бачылі такія дамы і вёскі, якія маглі існаваць толькі ў часы Чосара ці людзей перад ім. І часам яны бачылі рыцараў на конях з маленькімі атрадамі слуг. Калі сцямнела, яны паехалі хутчэй і хутчэй, пакуль не паляцелі быццам па паветры. Наступнай раніцай на світанку яны прыйшлі ў вёску, якую Куранас бачыў жывой у сваім дзяцінстве і спячай або мёртвай у сваіх снах. Цяпер яна была жывой, і ранішнія вяскоўцы кланяліся, калі вершнікі грукаталі па вуліцы і заварочвалі ў завулак, якім скончвалася бездань сну. Раней Куранас уваходзіў у гэтую бездань толькі ўначы і цікавіўся, як яна будзе выглядаць удзень. Таму ён занепакоена назіраў, як калона набліжаецца да яе краю. Як толькі яны ўзняліся на пагорак да абрыву, дзесьці з усходу ўзнікла залатое зянне і ахінула ўвесь ландшафт сваімі бліскучымі тканінамі. Цяпер бездань была бурлівым хаосам ружовага і блакітнага бляску, і нябачныя галасы з захапленнем спявалі, калі рыцарская світа перакрочыла праз край і грацыёзна паляцела міма бліскучых аблокаў і срэбнага зіхацення. Няскончана ўніз плылі вершнікі, а іх коні тупалі па паветры, быццам беглі па залатых пясках. І тады светлыя пары разышліся, адкрываючы яшчэ большую яркасць. Яркасць горада Селіфаіс, узбярэжжа за ім, снежную вяршыню, якая ўзвышалася над морам, і весела размаляваныя галеры, якія выходзілі з гавані ў далёкія рэгіёны, дзе мора сустракаецца з небам.
І Куранас пасля гэтага валадарыў у Утнаргаі і ўсіх суседніх рэгіёнах сну, трымаючы свой двор папераменна ў Селіфаісе і ў воблачным Сераніяне. Ён валадарыць там дагэтуль і будзе валадарыць шчасліва назаўсёды, нягледзячы на тое, што пад абрывамі ў Інсмуце прыліўныя воды насмешліва гулялі з целам валацугі, які ішоў праз напалову закінутую вёску на світанку. Насмешліва пагулялі і кінулі яго на каменне каля абвітых плюшчом трэварскіх веж, дзе занадта тоўсты і асабліва агідны мільянер-півавар ганарова аглядаў набытую старадаўнюю вёску з атмасферай згаслай высакароднасці.